Гэта не. А як табе гэтая мадэль? Ой, примерьте, коли ласка. Давай, не круціся. Ой, Трошки вялікая. так, паспрабуем. Іншую, напрыклад, вось гэту. Ой, Феечка, здаецца, што ў мяне на галаве сапраўдная вежа. Але добра ад соніка ахоўвае. Але я магу яе згубіць. І праўда. Давай яшчэ варыянты пашукаем. Ой, прывітанне ўсім. Прывітанне, Топа. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А чаму ты спазніўся? Можа, у госці хадзіў? Не, Я цябе толькі раніцай і бачыла. Хацела потым з табой пагуляць, а цябе не было. я на палянцы ляжаў, ды бачок на сонейку грэў. А які? Ну, спачатку гэты, а потым гэты. Чакайце, пачакайце. Здаецца, я пліту забылася выключыць. Я зараз. Ой, і мусіць у Феечкі ўсё на пліце згарэла. Пахне нават тут. Ой, толькі пажару не было. Нічога не разумею, на кухні ўсё ў поўным парадку. А пахне падгарэлым. Ага, і ўсё больш і больш. Мне здаецца, што гарыць вунь там. І мне таксама. Вы заставайцеся тут, а я пабягу. Можа, каму дапамога патрэбная. Ой-ой-ой-ой-ой. Странно. Там не пахне. Пахне там. Але на кухні ўсё ў поўным парадку. І мне падалося, што гарыць якраз у гэтым баку. А чаму вы на мяне так глядзіце? Скажыце яшчэ, што гэта я гару? Яночка, нясі хутчэй ваду. Ай-яй-яй, я хутенька! Што ж рабіць? Нічога не разумею. Ай-яй-яй, ад цябе дым ідзе! Ой, можа, гэта я так хутка думаю, там у пар з вушэй ідзе. Які пар, у цябе касцёр разгарэўся. Нават шэрстка злезла. Топачка, табе не баліць? Калі дакранецеся вельмі. Ай-яй-яй-яй. Зараз мы халодненькага прынясём, прыкладзем да апёку, і табе стане лягчэй. Мороженого, калі ласка, шоколаднага, прынясіце. Ой, Мы цябе, Топачка, астудзім і льдом. ой, хлопец, Феечка, я ўжо весь мокры. Гэта самы вялікі лядзяш. Цярпі. Ай, я зараз заморожуся. Топачка, а які бачок ты Соніку паказваў? Ды два показывал. Вось і падсмажыўся. Ну, я ж не блинчик и не колбаска, как смажется. Соніка, наш сябар, да яго цягнуцца і дрэвы, і кветачкі. І дзецям Соніка дарыць прыгожыя вяснушкі. Так, толькі з Сонікам трэба вельмі асцярожна сябраваць. А гэта яшчэ чаму? Ты Соніку бачок паказваеш, ветрык дзьме цудоўна, а потым раз, і апёк атрымаецца. Ой, І балець пачынае. Так, а яшчэ можа быць сонечны удар. няўжо Сонейка такімі прыгожымі промнямі можа біцца? Атрымліваецца, што так. Ой, Феечка, значыць, у сонечны дзень лепш зусім на вуліцу не выходзіць. Чаму? Можна выходзіць, але абавязкова ў кепачцы ці панамцы. Гэта ад сонечнага удару? Менавіта так. А як ад апёкаў засцерагчыся? Трэба намазвацца спецыяльным крэмам і гуляць лепш у цяньку. Ой, Феечка, калі мой апёк балець перастане? Будзем лячыць, але галоўнае некалькі дзён да Соніка нос не паказваць. Мне сумна будзе. Прыйдзецца пацярпець. Я цябе забаўляць буду. Прыдумаем хатнія гульні? Абавязкова. Ой, мой бачок. І будзе час выбраць самыя прыгожыя кепачкі і панамачкі для летніх гульняў. А на вячэрні мульцік мы спазняцца не будзем. Гэтыя летнія правілы зусім не складаныя. Але вельмі важныя. Цяпер я ніколі на іх не забудуся. Ну вось і цудоўна. А зараз давайце глядзець мультфільм. Давайте. Ну, а цяпер бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Сёння я ўбачу вельмі цёплы сон. І вельмі летні. 5 Шароўных усім сноў і добрай ночы. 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 5 Шароўных усім сноў і добрай
Довгий день, теплий день, отплыває за облаки. Синий тень, сонний тень, отползає в кут далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.